Кніга псальмаў, псальм 41. Кіраўніку хору псальм Давідаў. Шчасны той, хто спачувае няшчаснаму. У дзень ліхі вызваліць яго Господ. Господ ухавае яго і ажывіць яго, і шчасным зробіць яго на зямлі. Не аддасць яго на волі непрыяцеляў яго. Господ прынясе яму ўспамогу на ложа пакуты яго. Ты перавернеш яго пасцель у немачы яго. Кажу я: Господі, пашкадуй мяне, ацалі душу маю, бо зграшыў я табе. Непрыяцелі мае ліха кажуць пра мяне, калі ж памрэ ён і калі прападзе імя яго. І калі хто прыходзіць наведаць мяне, то кажа усякія недарэчнасці. Сэрца яго збірае сабе правіннасці, і, выйшаўшы вонкі, ён пачынае плявузгаць. Поруч усе непрыяцелі мае шэпчуць супраць мяне. Яны задумваюць усякае ліха супраць мяне. Сурокі прычапіліся да яго, або той, хто хворы залёг, то не здолее падняцца. Але нават чалавек, з якім я жыў у супакоі, якому я давяраў, які есць хлеб мой, пяту падняў супраць мяне. Ты ж, Господі, злітуйся з мяне і абудзі мяне, і аддам я ім. Патым пазнаю я, што ты спагадаеш мне, калі не будзе смяяцца непрыяцель мой з мяне. Ты падтрымаў мяне дзеля бязвіннасці і паставіў мяне перад табою навек. Дабраславёны Господ, Бог Ізраэля, ад веку і аж да веку, хай жа будзе, хай будзе.